Беларуская мова належыць да ўсходнеславянскай падгрупы славянскай групы індаеўрапейскай моўнай сям'і. Паводле навукі і лінгвістыкі гэта паўнавартасная мова, а не дыялект, не гаворка якой-небудзь іншай. Яна пачала складвацца ў глыбокай старажытнасці і з'яўляецца паводле навуковай тэрміналогіі старажытна-пісьменнай. Менавіта пачаткі беларускага пісьменства сягаюць у глыбіню гісторыі больш чым на 1000 гадоў. Мова з'яўляецца дзяржаўнай у Рэспубліцы Беларусь, але нягледзячы на гэта, унесеная ў святовы спіс моваў, якія знікаюць. Паводле апошняга перапісу насельніцтва з 2009 года у Беларусі дома па-беларуску размаўляюць 23%, ці 2 мільёны 300 тысяч чалавек. Гэта нашмат менш, чым 10 гадоў раней. У 1999 годзе дома па-беларуску гаварылі 3 мільёны 700 тысяч чалавек і, адпаведна, беларускай, як роднай, назвалі мову 73%, а не 53%, як у апошні перапіс. Навідавоку выразная тэндэнцыя заніку беларускай мовы сярод беларускага люду, і скажу адразу, не веру, што гэта адбываецца натуральным эвалюцыйным чынам. Тут яўна замешаная палітыка. Яна і навідавоку на кожным кроку. І є сутнасць у выкананні беларускіх уладаў, адмова ад беларускай мовы і поўны перавод краіны на расейскую. Можна толькі дзівіцца, як старанна лукашэнкаў рэжым выкараняе беларускую мову ўсюды, дзе толькі можна. Калі не верыце, маўляў, пераказваю чарговую тэорыю змовы, прашу адказаць на некалькі пытанняў. Чаму ў Беларусі ліквідаваныя ўсе беларускамоўныя радыёстанцыі на FM-хвалях? Чаму беларускія класікі экранізуюцца толькі па-расейску ў Беларусі? Чаму ліквідаваная беларускамоўная адукацыя? І нарэшце апошняе, ці не таму, што ўсе гэтыя з'явы звязаныя з уплывам на масавую свядомасць? Чаму і як? Як і чаму такое адбываецца ў Беларусі? Чаму Рэспубліка Беларусь аказалася адзіная з постсавецкіх краінаў, дзе пасля здабыцця незалежнасці нацыянальная мова не ўзмацніла свае пазіцыі, а наадварот моцна страціла на карысць расейскай? Ці праўда, што можна быць сапраўдным беларусам, не ведаючы беларускай мовы? І нарэшце, ці добра тое выйдзе для нас і для нашых дзяцей? Выдзяляецца некалькі гістарычных этапаў фармавання беларускай мовы. Менавіта праславянскі, ад недасяжнай старажытнасці да 13 стагоддзя, перыяду феадальнай раздробленасці і ўзнікнення новай дзяржавы Вялікага княства Літоўскага. Далей старабеларускі, 13-18 стагоддзі. І нарэшце новабеларускі або сучасны, які пачаўся ад 19 стагоддзя. Першыя пісьмовыя помнікі беларускай мовы вядомыя з 11-12 стагоддзяў. Гэта графіці, надпісы на сценах храмаў, выдрапаныя прыхаджанамі падчас службы ў полацкай і нават кіеўскай Сафіі, полацкай спаса-прабражэнскай царкве з характэрнымі прыкметамі беларускай мовы. А першыя пісьмовыя помнікі, дакладна датаваныя 13 стагоддзям, міжнародныя дамовы Смаленскага княства з горадам Рыгай, пра гандаль на заходняй Двіне і ў Прыбалтыцы. Калі каля сярэдзіны 13 стагоддзя на Панямонні ў гістарычнай Літве узнікла новая дзяржава Вялікага княства Літоўскае, то натуральным чынам ягонай афіцыйнай мовай стала гэтая адзіная пісьмовая ў рэгіёне беларуская, дакладней старабеларуская мова. Што б там ні казалі сённяшнія літувісы пра яе штучнасць, канцылярскасць, нельга аспрэчыць, што лексіка ў ёй беларуская, а не літувіская. Пісьменства ў нашых ганаровых суседзяў літувісаў, сяброў Еўрасаюза, з'явілася толькі ў 16 стагоддзі, на 500 гадоў пазней за беларускае. Перыяд з 13 па 16 стагоддзі аказаўся самым плённым для беларускай мовы, эпоха яе панавання ва ўсім грамадстве, бо мовай гаварылі і пісалі ўсе грамадскія станы ад сялянаў да вялікіх князёў.
І толькі ад 17 стагоддзя, калі наша шляхта, а потым мяшчанства пачало прымаць польскую мову, а потым і польскую самасвядомасць, пачаўся сістэмны крызіс беларускай культуры і мовы, які працягваецца да сённяшняга дня. Носьбітам мовы, яе захавальнікам засталося беларускае сялянства, што, праўда, колькасна самы шматлікі стан краіны. У 20 стагоддзі абаронцамі і захавальнікамі нацыянальных моваў у нашым рэгіёне Еўропы сталі нацыянальныя дзяржавы. Парадаксальным чынам навейшая беларуская дзяржава аказалася не ахоўнікам, а магільшчыкам беларускай мовы і, што за гэтым ідзе, магільшчыкам нацыі. Дзяржаўныя інстытуцыі ў Беларусі праводзяць палітыку дыскрымінацыі, прыніжэння нацыянальнай мовы, выдалення яе з усіх сфераў грамадскага жыцця, найперш нацыятворчых, такіх як адукацыя, што дае сур'ёзныя падставы, асабліва на фоне кардынальна адрознай моўнай палітыкі ўсіх суседзяў Беларусі для сумневу у беларускасці існуючай у краіне ўлады. Беларуская мова з'яўляецца зброяй, з'яўляецца аб'ектам змагання, і пра гэта сведчыць нават гэты, здавалася б, мірны помнік 22-й літары беларускага алфавіта «Уніскладовая». Ён пастаўлены быў у Полацку у 2003 годзе на дзень беларускага пісьменства. Дарэчы, аўтарам ідэі быў кіраўнік тагачаснай гарадской улады Владзімір Тачыла, і выконваў праект гэтага помніка мастак родам з Полацка Ігар Куржалаў. Помнік сімвалізуе нібы адкрытую кнігу. На гэтай кнізе змешчана на адном баку цытата з Грыгора Барадуліна «Ад Ефрасіні, ад Скарыны, ад Полацка пачаўся свет». На другім баку характэрныя словы з літарай «У», нескладовыя, «У» кароткім, там Ефрасіння, слоўнік, Браслаў, іншыя словы. Гэты помнік мае паказаць адметнасць, унікальнасць непаўторнай беларускай мовы у гэтым вялікім неабсяжным свеце, хаця гук падобны ёсць у мове, напрыклад, украінскай, в некаторых гаворках паўднёва-расейскіх, але няма такой літары. Літара «У» выкарыстоўваецца в некаторых алфавітах менш вядомых народаў, чым беларускі. Гэты помнік менавіта падкрэслівае нашу непаўторнасць, нашу арыгінальнасць у гэтым свеце, але сама пастаноўка помніка этой літары выклікала пэўную супярэчнасць. Як паведамляла расійская служба радыё «Свабоды» пры адкрыцці этого помніка, што дырэктар інстытута мовазнаўства Акадэміі навук Беларусі, акадэмік Александр Падлужны, сказаў, што літара «Уніскладовая» гэта літара-паразіт у беларускім алфавіце, беларускай мове. Яна вельмі позна пачала ўжывацца і зрабіў выснову, што пастаноўка помніка літары-паразіту у пэўнай ступені з'яўляецца кур'ёзам. Это зразумела пазіцыя, таму што чыноўнікі ад мовазнаўства ў Беларусі маюць заданне не падкрэсліваць, не выяўляць арыгінальнасць, непаўторнасць нацыянальнай мовы, а збліжаць яе да расейскай. Невыпадкова это інстытут мовазнаўства ў розныя часы быў ініцыятарам змены правапісу беларускай мовы, так званай наркамаўкі. Мова становіцца зброяй, і ў 2014 годзе гэты помнік быў пашкоджаны. Менавіта цытата з верша Барадуліна. Гэта ўжо помнік папраўлены ў 2016 годзе. Ён стаіць, адначасова служыць і сонечным гадзіннікам. І таксама яшчэ раз паўтаруся, што гэты помнік пры ўсей яго мірнай сутнасці таксама з'яўляецца на фронце барацьбы за мову. У познім сярэднявеччы і ў пачатку новага часу ўсё выглядала з мовай беларускай не найгорай. І пра гэта найвыразней можна пабачыць у музеі беларускага кнігадрукавання ў Полацку. Не выпадкова у гістарыяграфіі узнік тэрмін «Залаты век беларускай культуры, беларускай мовы». У часы Вялікага княства Літоўскага ад 13 да 17 стагоддзя беларуская мова ахоплівала ўсё тагачаснае грамадства, усю структуру тагачаснага грамадства вялікай дзяржавы ад мора да мора, ад мора Балтыйскага да мора Чорнага, ад сялянаў да вялікіх князёў, мяшчанства, шляхта, баярства, арыстакратыя ўсе гаварылі па-беларуску. Пачынаўся якраз тыя часы беларускі кнігадрук, адзін з першых у Еўропе. Пераклад Бібліі Францішка Скарыны на беларускую мову, тады называлася мовай рускай, адзін з першых у Еўропе. Тады увогуле
эта мова называлася рускай афіцыйна, таму што не было такой мовы адносна Масковіі, таму што Масковію за межамі Русю ніхто ніколі не называў. І вот гэтая сітуацыя з мовай 16 стагоддзя, напрыклад, до конца 16 стагоддзя, до конца 17, калі афіцыйна дзяржаўнай было ўведзена замест беларускай, старабеларускай мовай польскай ў Вялікім княстве літоўскім, гэты росквіт не паўтарыўся ўжо больш ніколі. Ніколі ад таго часу да сённяшняга дня не было так, каб беларуская мова ахоплівала ўсё беларускае грамадства, ўсю структуру грамадскую. Ад канца 16, ад другой паловы 16 стагоддзя пачаўся сістэмны крызіс беларускай культуры, сістэмны крызіс мовы. З мовы якраз он пачынаўся, калі арыстакратыя, эліта паступова пачала засвоіць разам з залатымі польскімі вольнасцямі, перанятымі ад польскай шляхты, пачала засвойваць усё больш польскую мову. І в найноўшы час, у 18, уже ў 19 стагоддзя, калі пачыналіся нацыянальныя рухі па ўсёй Европе, асабліва в нашым рэгіёне цэнтральна-ўсходняй Европе, беларуская супольнасць этнічная ўвайшла як сялянскі народ, пазбаўлены арыстакратыі. Такое было не толькі ў беларусаў, такое было у славенцаў, славакаў, пэўным ступені украінцаў, латышоў, чэхаў, але ні ў кога не былі такія цяжкія умовы развіцця нацыянальнай мовы, як у Беларусі. Пра рэальны статус беларускай мовы ў Рэспубліцы Беларусь, пра адносіны да яе дзяржаўнай улады вельмі добра можна паказаць на прыкладзе вот гэтага цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры. Гэта фактычна скрачэнне акадэмічнай інстытуцыі даследавання беларускай мовы. Чылі інстытут беларускай мовы быў ліквідаваны і створаны як філія цэнтра, які склаўся з інстытута этнаграфіі, мастацтвазнаўства і фальклора і былога інстытута мовазнаўства. І зараз гэта філія цэнтра. Скарацілі штат супрацоўнікаў, працаўнікоў, даследчыкаў беларускай мовы. Ва ўсіх краінах свету, Еўропы, у нацыянальных дзяржавах ствараюцца не толькі новыя акадэмічныя інстытуты, але прымаюцца цэлыя праграмы абароны нацыянальнай мовы. Хіба вельмі добры прыклад Францыя і іншыя краіны, дзе нават караюцца афіцыйнае ўжыванне іншай мовы, акрамя дзяржаўнай. І толькі адзіная краіна, паўтаруся, Рэспубліка Беларусь, якая абмяжоўвае статус гэтай мовы, выціскае з усіх сфераў дзяржаўнага грамадскага жыцця. І, кажу, это вельмі добра яшчэ можна праілюстраваць на статусе акадэмічнага інстытута мовазнаўства, які быў проста рэальна паніжаны. Калі нам зноў і зноў кажуць, ці то прэзідэнт Лукашенка, ці які прафесары ЕГУ, што мова гэта не важна, што важна быць патрыётам Беларусі, то цікава ім задаць пытанне: а чаму вы так зацята супраць гэтай мовы змагаецеся, калі яна не такая важная? Афіцыйнае прапагандысцкае сцвярджэнне няважнасці, непатрэбнасці нацыянальнай мовы ці прыкрыццё афіцыйным двухмоўем проста адзін са спосабаў змагання супраць яе знішчэння. Наш свет аказаўся не такім глобальным, як яшчэ нядаўна здавалася, можа, акрамя эканомікі і масавай культуры. Ва ўсім свеце адраджаюцца нацыянальныя рухі, адраджаюцца самабытныя культуры. Ва ўсіх народаў асабліва важнае значэнне надаецца нацыянальнай мове. А ў народаў дзяржаўных абарона нацыянальнай мовы адзін з галоўных прыярытэтаў дзяржаўнай палітыкі, за выключэннем Беларусі. Асабіста я адчуваю мову як браню, заслону, абарону перад небыццём. Праз мову перажываю сувязь з продкамі, і таму мне камфортна жыць у гэтым жорсткім свеце. Я не самотны. Чуў ад разумных людзей, што многія беларусы перажываюць часта несвядомленае пачуццё віны за адмаўленне ад мовы, хоць тое было справай яшчэ іхніх бацькоў і дзедаў. Таксама гэта часам заўважаю. Гэтае пачуццё віны выдатна вербалізавала адна беларуская студэнтка. Я магу фізічна размаўляць па-расейску, але пры гэтым маю адчуванне здрады. Мяркую, нават ведаю, што сярод беларусаў і найперш нашых гледачоў шмат людзей, якія разумеюць, пра што гаворка. В гэтым наша надзея і перакананне яшчэ пажывем.